Напередодні открытия нового концертного сезона Гомельская областная филармония начала проведение промо-акции. На протягу тыдня на открытой летней сцене у скверы имя Громыки выступят ведомые артисты установы. У новом 52-м концертном сезоне филармония мае намер реализовать шэраг новых проектов, у тым ліку с уделом замежных артистов. При этом для организации концертов плануется задейничать практично все основные гомельские пляцовки. Залы громадско-культурного центра, Палаца культуры чыгуначнікаў, каледжа імя Сакалоўскага. Адкрыццё новага канцэртнага сезону прызначана на 1 кастрычніка, але яго неафіцыйным пачаткам можна лічыць промо-акцыю, якую абласная філармонія праводзіць на летняй сцэне сквера імя Громыкі. Напередадні перад глядачамі выступіў эстрадна-сімфанічны аркестр. Пры наяўнасці добрага надвор'я ў далейшым раскладзе канцэрты з удзелам вядучых артыстаў. У прыватнасці 25 верасня на сцэну выйдуць народныя артыстка Беларусі Галіна Паўлянокі, камерны хор пад кіраваннем заслужанага дзеяча культуры Беларусі Алены Сакаловай. Завершыцца акцыя ў наступны чацвер канцэртам вакальна-інструментальнага ансамбля славянскай песні.